Добрый вечер. Зараз проверим гук хутенько. Все отвалится на моменте. Так, трошки занадто высокі. Давайте приглушу крыху гульню. Нормально. Можа нават. Давайте подыму назад. Я. И у самой гульні приглушу. Аудио. Ясно. Прикладно ось так. Ось яшчэ нешта глосно. Павінна будзе знізіцца. Добрый вечер. Добрый вечер. Чым сёння займаемся? Сёння гуляем. Chicken Police. А што ж яно ўсё мне ніяк? Нешта за высокае занадта. Сёння гуляем у Chicken Police, а гэта нуарны дэтэктыў з даволі дзіўным візуальным стылем. У нас будуць жывёлкі-чалавекі. Як бы гэта ні гучала. Гэтая гульня, якую сёння спрабуем, яна выйграла, яна была з тых гульняў, за якія прагаласавалі, яна не дабралася да топа, але ёй пашчасціла, і на яе выпаў стрым выпадковы. Вось, вітаю, Рэгана. Сёння стрым выпадковых гульняў з галасавання, і пераможца была Chicken Police. Паглядзім, што за яна. Ужо бачыў, як прыкладна яна выглядае. Выглядае яна як візуальная навелла з жывёльнымі галавамі, прысабачанымі да чалавечых целаў. Гэта выглядае даволі дзіўна. Вось. Давайте паглядзім. Паехалі. I ran out to get a pack of cigarettes, but I left my wallet at home. Yeah, that's me. I'm getting old. My name is Sonny Featherland, an investigator for 20 years, and once the star of the predatory division of the Clawville Police Department, one half of the legendary Chicken Police. But buying a pack of smokes is more than I can handle right now. Maybe I should just lay low. Yeah, I'll do that. The most colorful place in the wilderness. For all the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray too. Still, what do I expect? We're living in a vast experiment, and don't even notice that everything got clucked up a long time ago. We believe in this wonderland of peaceful coexistence. Wolves and sheep, chickens and hounds. Yeah, sure, why not? It's just ridiculous. The dog eats the chicken. It's in our nature. I'm not propping up the illusion anymore. 121 days, and it's over. Retirement. What could possibly go wrong? Цікаво, наколькі доўгая гэта катсцена. Цудоўна. Зараз невялічкі перапынак. Вітаю ўсіх, вітаю Мега Пазерскі, вітаю Пінгвін. Пінгвін, я заходзіў на стрым, я просто нічога не пісаў, я быў на ім. Паглядзеў, як куда то гуляеш. Давайте так. Сёння планавалася, што стрым будзе 3 гадзіны, як і паўнавартасны пятнічны стрым. Ё-маё, так ён не спыняецца. Я спадзяюся, яно ж не прапусціць мяне далей, таму што я не чытаў зараз, я спецыяльна. Добра, выглядае так, быццам бы, што ён проста пагаворыць і замаўчыць потом. Дык вось, планавалася, што гэты стрым будзе на ўсе 3 гадзіны, як звычайны пятнічны стрым, але нешта сёння вельмі моцна баліць галава, я нават на аспірыне, і я не магу патлумачыць, якога хера, таму сёння паспрабуем як мага даўжэй, але я буду па адчуванню сядзець, добра? Учора увечары
аднавіўся пераклад на Disco Elysium, то бок тое, што мы учора бачылі на стрыме, яно ўжо на Nexus Mods. Так што ты, у каго спампавана, вы можете аднавіцца. Калі вас не цікавяць новыя аднаўлёныя шрифты дыслексіка і выпраўленыя мелкія памылкі, і некаторыя, напрыклад, персанажы перайменаваны, некаторыя рэплікі выпраўленыя, яны больш правільна, як мінімум, спалучаюцца. Вось такія моцныя хібы. Калі вас гэта не вельмі цікавіць, я б прапанаваў вам не абавязкова абнаўляцца да самай апошняй версіі, але гэта можа трошкі палепшыць адчуванне ад гульні, таму што месцамі яно стала лепей. Вось. Наступныя крокі па перакладу Disco Elysium будуць такія. Спачатку дастанецца дрэва дыялогаў, альбо як мінімум дастанецца ангельская версія. Мне падаецца, знайшлося, дзе яно знаходзіцца. Як мінімум ангельская версія, я не ўпэўнены, ці ўся, ці не ўся. Трэба яшчэ поўнасцю распакаваць яе і упэўніцца, што параўнаць усе радкі у гульне, што яны ўсе на месцы. Вось. Зразумела, гэта не рукамі будзе рабіцца аўтаматычна, але для гэтага трэба яшчэ дараспакаваць і падрыхтаваць гэтую праверку, каб усё было на месцы. Калі вызначыцца, што ўсе радкі на месцы, то гэта зялёнае святло на тое, каб узяць ды і проста заняцца далей ужо даставаннем гэта можна ўжо перакладаць. Па-перше, у нас з'явіцца нарэшце для параўнання ангельская версія, гэта будзе значна зручней для пераклада. А калі нават калі ўжо на аснове гэтага, калі нам пашчасціла і рэальна знайшліся дрэвы дыялогу, гэта што тут у нас? Мы радавы Цыпачкін. Прыгоды Цыпачкіна. А там жа ёсць нейкі яшчэ, вітаем, Тайкур, там жа ёсць яшчэ нейкі паліцэйскі. Я так зразумеў, што там два легендарных копа, Chicken Police іх называюць. Ён літаральна ў катсцэне узгадываў, што ён стары былы коп такі, не былы ён, яму як звычайна, карацей, у яго засталося нешта 100 дзён да канца сваёй працы, а потым на пенсію. Ось, я так разумею, ўсё пойдзе як звычайна не так, як звычайна ў нуарных дэтэктывах. Ось. Вяртаючыся да Disco Elysium. У выніку, калі ангельская версія у нас яна поўная, гэта значыць, што перада мною, тое, што я учора пабачыў, знаходзіцца дрэва дыялогаў, хутчэй за ўсё. Вось, трэба пераправерыць, што гэта рэальна дрэва дыялогаў, і калі так, гэта ачмурэнейша, таму што можна дастаць усё дрэва ўсіх дыялогаў і проста сядзець і перакладаць іх дыялогі цалкам. Таму што, каб вы разумелі, у гульне, нягледзячы на тое, што падаецца, што шмат дыялогаў, вы нават не ўяўляеце, наколькі іх больш. Я ведаў, што там шмат умоў для таго, каб яны з'яўляцца. Не так даўно яшчэ адна з умоў, якая ўплывае на дыялог, гэта надвор'е навокал. Разумееце, рэплікі некаторыя ў дыялогах змяняюцца ад таго, якое надвор'е. Калі вы будзеце гуляць, проста гуляць напрямую, вы нахрен гэтага, вы можа і заўважыце, але будзеце думаць, што так яно і павінна быць. Але не, адна і тая жа фраза можа змяняцца некалькі разоў. І зусім не заўважна, напрыклад, персанажу холадна. Ён тады будзе казаць, будзе ўказана ў апісанні пра дрыжыкі, але скажа ён адну і тую ж самую рэч, як і раней. Просто ў яго трошкі тэкст зменіцца гэтай фразы. Уяўляеце, наколькі колькасць тэксту павялічваецца з-за гэтага? Гэта кабзда. Я чым больш калупаюся ў тэксце гульні, тым больш ачмурываю. Вось. У любым выпадку. Вяртаемся да нашых Цыпачкінаў. Да нашага... Я не ўпэўнены, дарэчы, мы афіцэр Цыпачкін. Вось. Я не ўпэўнены, што я сёння пацягну ось пераклад. Дайце-ка я можа свой аўтаматычны, каб на хаду самому поўнасцю ўсё агучваць, увесь пераклад. Давайце-ка я хоць аўтаматычны свой перакладчык возьму. Можа сёння будзе зручна. Дарэчы, дзе я яго паклаў? Я нешта не падумаў гэты момант. Я зараз паглядзеў на гэты тэкст, і ён такі, мы сёння не з больною галавою гэта рабіць. Давайте хоть рукой буду трымаць. Так. На целе намаляваныя светлыя палоскі. О, ё-моё, я уже забыўся, наколькі дрэнны гэты аўтаматычны перакладчык. Так.
Святло намалявала палоскі на яе целе. Яна шаптала таемныя дробязі, якіх ніколі не было, але яна не была зебрай. Рэальнасць была проста выключальнікам святла. Рэальнасць была проста у адным кроку у выключэнні святла. Лізавета ці Шарлота? Лізабета. Я быў упэўнены, што ў яе будзе мудрагелістае імя. У яе вачах быў даўнішні позірк, старэйшы за гэты старажытны будынак і, магчыма, за ўвесь горад. А можа, я проста п'яны? Я пачатак прапусціў. Выбачце, я нешта... Зараз вернемся да пачатка гэтага тэкста. Але на доўгі час была першай жаночай, так. The first womanly thing. Окей, цікава. Яна была першай жанчынай у маім апартаменце. Трэба было даць ёй шанец. Коп-суперзорка. Так, у нас нешта рэальна апошнім часам. У нас копы, нуар, гэты самае. No One Lives Forever, Disc Elysium, зараз Chicken Police. Што ў нас яшчэ? У нас, у прынцыпе, нешта яшчэ ў гэтым стылі такім Hollywood Animal. Дарэчы, павінен... Я не памятаю, яны перанеслі дату, мне падаецца, яшчэ не павінна выйсці ў гэтым месяцы, у наступным павінна. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, котлеткі літаральна маюць вельмі высокую верагоднасць перамагчы. Калі такая справа, дайце-ка я зазірну хутенька у нас з спісам лідарам. Дзякуй вялікі, гэта вельмі прыемна. Яшчэ раз дзякуй табе, Пінгвін. Так. Зараз пагляджу. Котлеткі ў нас амаль дабраліся да топа. Да, яны на другім месцы і ідуць за Mass Effect 2 за злачынца. Калі котлеткі перамогуць, я ўжо пачынаю рыхтавацца да стрыма з котлеткамі. Вось. І будзем паглядзім, як атрымаецца. Зноў жа, я хутчэй за ўсё зраблю гэта не на пятніцу і зробім наступнае. Калі котлеткі перамагаюць, то ў гэты жа дзень мы адзначаем наступную гульню. То бок гэта з таго, што гэта будзе ў чацвер, хутчэй за ўсё, так? То мы адзначаем пераможцай і котлеткі, і наступную гульню па-за гэтым. Таму котлеткі я падрыхтую, калі падрыхтую, і будзе асабісты стрым па іх. А гульню мы будзем гуляць у гэтую жа пятніцу. То бок, каб не адкладваць проста яшчэ адзін пятнічны стрым. Вось, няма сэнсу для гэтага. Калі я знікну на паўгода, будзем ведаць, што вінаватыя котлеткі. Я спадзяюся, гэтага не адбудзецца, а для котлетак я буду ў фоне рыхтавацца і там як пойдзе. Там нейкая гульня пра арт-дэко і бессмертнасць была. Так, гэты самы No One Lives Forever. Альбо... Не, пачакайце, не No One Lives Forever. Nobody Wants to Die, выбачаюся. No One Lives Forever, гэта зусім інша. Так. Я пропусціў сам пачатак гэтага тэкста. Дзярмо, мой офісны замок, гэта халера... Так. Мой офісны замок поўная херня, таму што дама можа яго ўзламаць. Яна стаяла ў цемры. Вось падалі пачынаецца тэкст пра тое, што святло малявала палоскі на ёй. Таксама дэтэктыўна. Так. No One Wants to Die. Дэтэктыўны кіберпанк. Жанчына. У нас... Я думаў, гэта літаральна візуальная навела. У нас тут яшчэ ўзаемадзеянне ёсць. Малюнкі. Давайце ўжо глядзець, што ў нашым сусвеце. Нашага дэтэктыва пакінула яго жонка папугай, я так разумею. Так? Альбо... Так, там папугай. Папуга. І... яна забрала дачку. Мы можам святло ўключыць. Я магу разгледзець гэта бліжэй, не? Няма такой магчымасці. Зноў жа суперзоркія копы. Я так думаю, што яго калега з'явіцца дэтэктыўна, таму што яны зноў жа Chicken Police гэта пра двух, я так разумею. Яны яшчэ нават на скріншотах, па-моему, два пеўня гэтых паказваюцца. The Wild Gentlemen. Those guys rebuilt the city after the Great Fire of 867. My heroes when I was a little chick. I'm starting to think they should have left Claw. Окей, дивно. M.B. Davis.
The eternal king of Король джаза, і мне падаецца, гэта бабёр? Не, гэта бабёр, так? Джазмен бабёр. The good things in life don't last long. The best ones always leave first. I saw that in the window of a shoe store. I never understood it. Or what it had to do with shoes. Ну, ён просто, разумееш, ён у папугах не разбіраецца. I don't even know where the key is. Whatever's inside. О, блін, тут яшчэ і агледзецца можна паўнавартасна. I wanted to travel the world when I was a kid. I promised myself. Ще можна паўзаемадзейнічаць. Телефон. Опа, She doesn't Magnum. seem so dangerous that I need to grab my gun. возьмем сабе пісталет. My Апосная last цыгаретка cigarette. наша. You're lucky I don't have a light, pal. Котлетки расстраіліся. Нехта закидывае на котлетки з літарай І, мне падаецца. Альбо я нешта намудрыў з гэтым самым. З гэтым самым, з ботам. Ну, дзесьці памылка ёсць. Спадзяюся, няма, але вось так яно пакуль разваліваюцца. Яны ўжо не першы раз разваліваюцца. Давайте зараз выправім. Можа, з прабеламі праблему я ўжо вырашыў. Можа, гэта нешта іншае. Так, на котлеткі гэта вось сюды. Выправляем. Апошні некалькі результатаў пазмяняю. Угу. Зараз ужо выправу са свайго боку, зараз вам адноўлю. Павінна выстраіцца ўсё у адзін скласціся. Калі не, кажыце. Дарэчы, можна вызначыць яшчэ. Кат. І у нас ёсць адні котлеткі толькі. Ну, выглядае так, што у нас толькі адны засталіся. 47 тысяч у іх. Яны амаль самы топ. My wallet and my badge. The wallet is real. The badge ain't. Chief Bloodboil took mine. So I got this one out of a pack of cornflakes. Just in case. Так, пачакайце-ка. У нас няма нашага значка. Вы разумееце, што гэта значыць? Можа, суперзорка. У нас няма значка. Той значок, які ў нас ёсць, ён не сапраўдны. Гэта фейкавы значок, які ён знайшоў дзесьці ў пакеце з чыпсамі, карацей. Што цікава, значок у нас адабралі, мы яго не згубілі. Ironic, but ever since I've been on furlough, with only my fake badge sitting in my cabinet, I feel more like a cop than I ever had before. Цікаво. I haven't dusted you off in a while, partner. Looks like I may be needing you. Oh man, I totally. Добре. Вельмі нуарненька, вельмі дэтэктыўна. Ну, давайте слухаць. I don't see Зараз. colors anymore. Only emptiness. Добра, мы яшчэ і алкаголік. Хто бы мог падумаць, а? Каб у нуарным дэтэктыве дэтэктыў быў не алкаголікам. Ён знайшоў значок прафайлем Родзіуса Кусто. На жаль, мы не можам разглядзець. Вось, усё Behind that адлюстравалася. door. Мы, на жаль, не можам паглядзець бліжэй. Ну, вось, я хацеў бы некаторыя прадметы наблізіць, але мне падаецца, там нейкі певень на гэтым самым, на значке. Нататкі, наш кодекс, Chicken Police інфармацыя. Chicken Police — гэта вядомае дэтэктыўнае дуо. Сантіна Соні Фезерленд — гэта мы. І Марті Макчікін. Угу. Подвойны Макчікін, магчыма. Ну, добра, давайте паразмаўляем з ёй. Паглядзець на яе. Who is this dame anyway? Што гэта And за what the дама? fuck is she doing in my Якога apartment хера яна on New робіць у Year's маім Eve? апартаментах у Нью-Йорк, нешта там, по-моему, ён сказаў, так? Legs that go on for days. Deep, dark eyes. Silky. Окей. Ракавая жанчына у нас. Let me introduce myself. My name is Deborah, Miss Deborah Ibanez. Вось у такім стылі у нас і будзе з такімі жывёлка-чалавекамі у нас будзе ўся гульня. Дайце мне прадставіцца. Маё імя Дебора. Я не ўпэўнены. Дебора? Міс Дебора Ібанес. Вычварэнства. Незвычайны візуальны стыль. Вітаю, Хедхампер.
Так, You're mistaken, ma'am. ви помилилися, мадам. Oh, really? О, сапраўды? Please enlighten Будь me, ласка, Mr. патлумачце мне, Villain. містер Фезерленд. I'm not a private eye. I'd recommend Mr. Philmar Lowe instead of me. Я не private eye, я так разумею, што гэта прыватны назіральнік, ведаеце, як іх забыл імя сачыць. Я не прыватны назіральнік. Я бы парэкамендаваў вам Філіпа М. Я маю на ўвазе містера Фільмара Лоу замест мяне. Ён добры хлопча. Believe me, Mr. Паверце мне, Villain, містер Фезерленд, it's my гэта не absolute супадзенне, што я прыйшла да вас. you. Look, miss. Паглядзіце, мадам. Міс, я працую на паліцыю, і зараз я ў отпуске. Я не магу прыняць ніякія прыватныя заказы, нават калі б я жадаў. Нават ад такой класе, ну, карацей, прыгожай жанчыны, як вы. Am I that easy to read? Мяне што, так лёгка, ну, як чытаць, зразумець? That's my job. Это моя справа. Tell me, since you've invited Это моя me, праца. Але скажыце мне, would you like a drink? таму што з-за таго, што блин, я зноў жа не пальную галавою гэта ўсё чытаць. Вось. Але скажыце мне, раз уж вы ўсё роўна варваліся сюды, ждалі бы вы чаго-небудзь выпіць? Толькі што даведаўся, што актор агучкі Разіэлі ў Legacy of Kain агучыў Медзіва ў Варкрафтах. Ну, спрабую гэта неяк асэнсаваць. Цікава. Я зараз спрабую у Warcraft, нават у World of Warcraft. Ён усё яшчэ той же самы актор? Не выршварэнства, проста гульню рабілі старажытныя егіпцяне. Вельмі падобна. I don't usually. Я звычайна не п'ю. Well, I've gotta have one. And it'd be rude of me to drink alone. Ну, я бы жадаў прапусціць адзін стаканчык, і было бы як гэта, нязграбна з майго боку выпіць аднаму. Так што, может быть, трошкі шэрі, If you insist. калі вы настойваеце. Bourbon, Але, калі ласка, бурбону. Thank the wild ones. That's all I have. Дзякуй, Wild Ones. Гэта ўсё, што ў мяне ёсць. Ну, Wild Ones, я так разумею, напой. What a coincidence. Якое супадзенне. So come on, spill it from the beginning. Ну, давайте, распавядзіце ўсё з самага пачатку. Так, нават у Heroes of the Storm. Не халеры сабе, не укладваецца пакуль. Што нам вядомага? Імпала, Аепікерус мелампус, каб вы ведалі яе від. Нічога, не той, каб вядома. Давай, расказвай далей. Дебора. That's better. Дебра? Не ведаю. Now, if I understand correctly, your Так mistress лепей. is receiving Зараз threats калі я вас правильно разумею, ваша, як гэта, містерс-хазяйка атрымлівае пагрозы. Якія дакладна пагрозы? It's a very strange matter. Даволі дзіўныя. First, the Спачатку гэта былі letters, лісты, а потым яны прыйшлі, пачалі прыходзіць надрукаваныя на бутылках, не на бутылках, а на ярлыках віна. They painted it on the як wall гэта? of the house in giant red letters. Окей. Надрукаваны на ярлыках бутэлек віна, якія былі дасланы ў падарунак. Потым былі выбітыя ў цэгле, кінутыя ў вокны, а пасля гэтага былі намаляваны на сценах дому ў вялікіх чырвоных літарах. I think Окей. it's time to dig a little deeper. Мне падаецца, наступіў час, каб пакапацца трошкі глыбей. Калі вы не супраць, я бы жадаў задаць вам некалькі руцінных пытанняў. Ну, як это? Звычайных пытанняў. Please, that's why I'm here. Калі ласка, дзеля гэтага я і тут. Окей. Новая здольнасць. Задаваць пытанні. Добра. Нехта ёй пагражае і не можа нічого з гэтым рабіць, можа толькі напісаць. Окей. Даволі дзіўна. Дзіўная справа. Я не магу захоўвацца ў гэтай гульне. Добра.
апытаць яе. Зноў жа Lives that глядзіць. go on for Добра, нічога карыснага. Апытаць. Сканцэнтруйся на тым, што вы ведаеце падазроным. Ці з'яўляецца ён альбо яна падазронымі? Сканцэнтруйся на гэтым. Суб'ект Джон До. Так, гэты чалавек даволі падазроны. Мне патрэбна сканцэнтравацца на гэтым. Канцэнтрацыя на падазронасці. Блін, я не ведаю. Зараз, пачакайце-ка. Зноў паведамленне. Я іх прыцішу. Пакуль. Я так разумею, геймплейны просто момент на прыкладзе тлумачыцца. Окей. Ён падазроны. Я падазроны. Чаму ты падазроны? Вельмі добра патлумачаная сістэма гульнявая. Я вельмі разумею. Я пакуль што ні халеры не разумею, калі шчыра. Вітаю, Нордерем, вітанкі. Так. Збірайце, як гэта? Стварайце ваше ўяўленне ад падазронага. Кожнае ўяўленне дадае вам новы радок для пытанняў. Новае ўяўленне, пытанне і з'яўляюцца больш опцый. Добра. Детектив Мэтр. Так, зараз яшчэ паведамленне. Да што ж такое? Што ж сёння? Паўсюль усе паведамленні прыйдзецца адключыць нахрен. Усё пішуць і пішуць. Ты забіў, так. Звычайная паліцейская справа такой. Ты забіў. Просто ходзіш па вуліцы і рандомных людзей пытаеш. Мне падаецца, паліцыя так працуе. Детектив Метр — гэта ваш найлепшы сябар. Ён паказвае вам, наколькі ваша пытанка ідзе добра. Трымайце яе на пазітыўным баку, добра? Бла-бла-бла. Мне гэта падабаецца, і мы атрымліваем пункты. Добра. Блін, ён выглядае чамурэна. Я не ведаю, гэта знешні выгляд просто нешта. Дайце-ка я зараз скриншотик зараблю. Не могу адразу увесь экран, калі ласка. Дякую. Пакрыху будзем дазнавацца. Дебра Ібанес. Не ведаю. Мне праблемы з тым, каб прачытаць яе імя, нават твіт яе не вельмі магу прачытаць. Мне трэба быць асцярожным і разумным. Гэта дама выглядае як гэта? Ай. Трапіла ж гульня, так? На больную галаву. Так. Яна ж не сарамлівая. Не, яна сціплая. Вось. Гэта дама выглядае сціплай. І што я магу выкарыстаць для сваёй перавагі? Але мне павінна быць асцярожным. На наконт таго, што я магу сказаць ёй, альбо я магу яе напужаць. Давайте пачнем асцярожна. Давай пачнем асцярожна, і калі прыйдзе час, мы націснем на яе. Добра. Хто вы дакладна, мадам? Я нехто зусім не важны, містер Фезерленд. Але вы дастаткова важная, каб разбірацца з такой делікатнай праблемай, так? Дзе тэлефон дызайнера гэтай гульні? Я ўпэўнены, ён дзесьці тут схаваны, нават у гульні, я не здзіўлюся. Калі што, літаральна гульня... Я пачытаў трошкі на Вікіпедыі. Літаральна уся ідэя і гульні з'явілася проста з ідэі такога візуальнага стыля. Гульня ўжо будавалася наверх, скажем так. Але, як мы бачым, механікі прыкручаныя. Як бы далей плануецца нешта яшчэ. Яны, карацей, рабілі фоткі, яны спачатку стоковыя фоткі жывёлак у інтэрнэце знаходзілі, а потым пайшлі ў зоапарк фатаграфаваць. Вось. І ў фоташопе проста спалучылі як бы чалавека, нешта часткамі дамалёўвалі, і атрымалася вось гэта. Я выконваю пажаданні майго найміта. Хто гэта у нас? Боса, карацей. Там жанчына ў яе, хазяйкі сваёй. Нічога больш. Гэта значыць простая праца з паперай, з дакументамі большую частку часу.
Tell Тебя me, кинули в вельми глубокую воду, дорогая. Скажи мне, умеешь ты увогуле плавать? Believe me, Поверьте мне, just as unpleasant гэта for me так же as it is непрыемна for для you, мяне, так if як і not для for вас, more. калі нават не больш. Добра. Мы атрымалі трошкі сабе дэтэктыв метра. Так. Уяўленне о ёй дадалося. Акрамя таго, што яна сціплая, яшчэ і сумняваецца ў сабе. Так. Скажи-ка мне, у якой частцы горада ты жывеш? Калавера Хиллз, Флауэрвилл, магчыма? tell me, which part of the city do you live in? Calavera Hills, Flowerville, maybe. Look, I don't Слухайте, want to я не answer жадаю на that. гэта адказваць. I'm here on behalf of Я my тут, employer, каб выканаць and not my задачавай personal business. ад маёй хазяйкі, а не па сваіх справах. Fair point, Deborah. Let's try a different approach. Ну, добра, Дебора. Паспрабуем іншы падыход. Добра, дэтэктыв метр вырас у нас. Цудоўна. Чаму ты наведала мяне канкрэтна ў гэты вечар? Why did you have to visit me this particular evening? I have my reasons. У мяне ёсць на тое свае прычыны. Я магу выглядаць Little Phone. Phone гэта, по-мойму, ну як жывёлка, нешта такое, так? Я можа і выглядаю як дурное маленькое оленяці, Карацей, я тут зламаўся, ўсё хопіць. А может быть, я і ёсць, але ў мяне ўсё яшчэ ёсць, як гэта, розум. I don't doubt that for a second. Я не сумняваўся ў гэтым нават на секунду, міс Ібанес. Але не, ось. Зноў жа, не на больную галаву гэта ўсё рабіць, і пакуль яшчэ аспірын не дапамог таму, з чым ёсць. Гэты дзень важны для маёй гаспадыні, і яна думала, што гэта таксама важна для вас. Цікава, цікава. Message in itself, for sure, but Паведамленне само па сабе, дакладна. Але шчыра кажучы, нават ты, ведаеце што? Я прыму гэта як камплімент, нават калі ён не быў такавым. Так, яна напужана, у сумневах, сціплая. Маленькая Бэмбі. Але не-не. Так. Ці ты нарадзілася і вырасла ў Клоўвіле? Так. Навошта ты прыйшла наведаць мяне? Чаму не твоя why гаспадыня? did you come to visit me? Why not your employer herself? У мяне галоўны боль так, нешта вось сёння пачалося. Не ведаю, я сёння дзенна вельмі нейк уначы прачнуўся, нармальна не выспаўся, і так увесь дзень яно пакрыху, яно нейк галоўны боль падняўся да вечара. Вось, я планаваў, што гэты стрым будзе паўнавартасны 3-гадзінны, ну як пятнічны ў сэнсе. Але я не ўпэўнены, я буду па сітуацыі глядзець. Мы як мінімум, я думаю, 1,5 гадзінкі пагуляем, а там буду я ўжо ацэньваць, як я сябе адчуваю. Вось. Так. Моя гаспадыня, моя працадаўца, Наташа міс Наташа Каценко. Так. Яна апошнім часам не пакідае свой дом і робіць толькі гэта, калі вельмі трэба. How so? Чаму так? Міс Наташа напужана, яна баіцца, таму што з-за гэтых, пагроз, якія дасылаюць. І усе ведаюць, хто яна. So she's that kind of То бок яна такога тыпа жанчына. А ў мяне ёсць магчымасць паглядзець на танкі персанажаў? Няма. Я не ведаю, што вы маеце на ўвазе. Я думаю, што ты ведаеш, Дэбра. Дзякуючы табе, мы нарэшце рухаемся хоць кудысьці. Мы пазбягалі гэтага дастаткова доўга. Дэбра хавае штосьці, няма ніякіх сумневаў. Давайте сканцэнтруемся на гэтым.
Яна нешта хавае. Я магу, блин, ну ўсё ж такі я бы інфармацыю о персонажах паглядзеў. Ну, давайте. А что вы ожидаете от What do меня? you want from me? Me? Я? Oh, don't be silly, Deborah. О, I'm your employer. I was just talking to myself. не кажите глупства, Дебора. А я маю на увазі вашага працадаўцу. Я просто размаўляў сам з сабой услуг. Well, Miss Katsenko thinks you're a great detective. Ну, міс Каценка лічыць, што вы цудоўны дэтэктыў, і вы таксама вельмі надзейны. Таму я сюды перайшла. Did she also give you the lockpick? Яна табе адмычку дала? Please, could you let this Калі ласка, go? можам мы дайсці ад гэтага? Мне вельмі гэта не падабаецца. Мне сапраўды не Sorry, ёмка. sweetheart, I'm just teasing you. As soon as I Выбач, saw дарагая, you, я I felt просто здзекуюся з сябе. Як толькі я ўбачыў цябе... Як толькі я цябе пабачыў, я цябе дараваў. That's very nice of you. Это вельмі міла з вашага It боку. has nothing to do with being nice. Это ніяк не Deborah. звязана з тым, You're каб welcome. быць мілым. Але, калі ласка. Так. Я не ўпэўнены. Як мы можам з гэтых пытанняў увогуле што-небудзь ад яе атрымаць? Вельмі дзіўнае пытанне. Ці калі-небудзь ты адчувала сябе сапраўды, як гэта, vulnerable, уразлівай? Ну, карацей, чалавека, якога можна атакаваць. Небяспечна, скажем так. Вельмі дзіўнае пытанне, і на халяру яно не зразумела. Ты не думаеш, што вся гэтая рэч вельмі падазроная? Вітаю, Сэнвел. Катлеткі — гэта кукін стрым, які пакрыху прасоўваўся ўвесь гэты час, а ён трошкі незвычайны, то бок на яго прыйдзецца рыхтавацца па-іншаму. Гатаваць там таксама будзем, але рыхтавацца на яго патрэбна трошкі па-іншаму, як да звычайных стрымаў. Таму, хутчэй за ўсё, ён будзе не ў пятніцу, а ў асабісты дзень, калі будзе падрыхтавана. Ну, яно выпадкова... Дыверсія вельмі падыходзячае слова. Яно вельмі... Як і анекдоты, але анекдоты, дзякуй вялікі, забылі на іх. Я не ведаю, адкуль мне столькі анекдотаў знайсці. Так, давайте першае. Оно дурное пытанне, каб здалі, давайте паглядзім, што куды Have яно you пойдзе. ever felt truly vulnerable? Honestly, very often, Mr. Шчыра, Featherland. вельмі часта, містер Фезерленд. Great. Because that's Цудоўна. exactly how I feel Таму right што now. гэта дакладна так, як... Таму што менавіта так я адчуваю сябе зараз, Дебора. I'm sorry if it's too unpleasant for you. Мне шкада, калі гэта занадта непрыемна для вас, але больш нам не было да каго звярнуцца. You know, I get that a lot. And it Ведаеце, never ends я well. гэта часта чую. І гэта ніколі не заканчваецца добром. Do you like happy endings? Вам падабаюцца добрыя канцоўкі? Not in books or movies. Не ў кнігах альбо ў фільмах, але ў сапраўдным жыцці But this is было бы цудоўна мець хоць адно, хоць адзін раз. Але ў Клоувіле не тое, каб шмат хэпі-эндаў. I knew you were romantic at heart. Я ведала, што вы ў сэрцы рамантык. If what's between me and my whiskey could be called romance, Калі тое, што адбываецца паміж мной і маім віскі, можна назваць рамантыкай, тады так, магчыма трошкі. Вітаю, Мармоль. Вельмі дзіўная размова ў нас з ёй адбываецца. Ведаеце, яна максімальна нуарная, калі ніхто не ўмее быццам бы ротам размаўляць паміж сабою. Усе гавораць загадкамі. Яна прыйшла з канкрэтнай мэтай да нас, і ў яе былі канкрэтныя пытанні. За прыкладна 8-10 пытанняў мы даведаліся ні халеры па тэме таго, навошта яна сюды прыйшла. Дебора, чаму я павінен вам увогуле верыць? tell me, Deborah, why should I believe you at all? Because my mistress trusts Таму што мая гаспадыня вам давярае. Should that be enough? Ці павінна гэтага быць дастаткова?
If you really like what she thinks you are, then yes. Калі вы сапраўды падобны на тое, як это пабудаваць так, калі вы сапраўды падобны на тое, за што яна вас думае, тады так. Damn, what can I say to that? Халера, і што я магу на гэта адказаць? I didn't mean to back you up Слухайте, against the wall. я не ждала вас прыціснуць да сцяны, ну, па тыпу, загнаць вас у вугал. You have a way with words, sweetheart. Did you ever want to be a cop? Ты добра спраўляешся са словамі, мілая. Ты ніколі не жадала быць паліцэйскай? No, not for the world. Не, ніколі. Smart answer. Добры адказ. Не халеры мы. Некая размова максімальна нуарная. І яшчэ, каб гэта самае, галоўны наш галоўны герой, гэта ж амаль коп у адстаўцы, ну, як это, амаль на пенсіі, так? Апошнюю цыгарету сваю, усё яшчэ бухае, але апошнюю цыгаретку сваю прыдушыў, яна там у камодзе знаходзіцца. У выніку ён такі, я бы не здзіўся, калі б тут быў табачны пах просто ва ўсім пакоі, гэтым просто невыносны. Будь шчырай і скажы мне, чаго ты так баішся? Be honest and tell me what you're so afraid of. Па сутнасці, я магу задаць пытанне? Я магу толькі задаваць пытанні, якія ёсць у мяне з выбара, але выбар мой залежыць ад таго, як шмат я даведаўся пра персанажа. То бок, чым больш я інфармацыі аб ім збіраю, тым больш я магу інфармацыі выкарыстаць у дыялоге. Але, скажем так, пытанні ўсе, якія ў мяне былі зараз, гэта першы персанаж, з якім мы размаўляем. І я так разумею, яна больш для трэніроўкі, але прыкалдэс у тым, што яна літаральна з пытаннем прыйшла, з дапамогай, але за ўвесь размову мы так і не даведаліся, што нахрен канкрэтна ад нас патрэбна. You know, Mr. Featherland, my mistress's partner is Hobart Wessler. Вы ведаеце, містер Фезерленд, партнёрам маёй гаспадыні з'яўляецца Хобарт Веслер, альбо, як большасць людзей ведае яго, Wessler. Ібн Веслер, Кінгпін. Exactly. Дакладна. Feathery gods, help me. Пернатыя богі, дапамажыце мне. Дык запытаць у мяне, вось, я рэплікі абіраю тое, што з рэплікі ёсць. Зараз вы разумееце сакрэтнасць гэтага ўсяго? На Яху The Like a Dragon адпраўляецца 100. Дзякуй, вялікі Сэнвал. To put it mildly, I think I understand it all. Wessler. Я, мякка кажучы, ўсё разумею. Веспер гэты маленькі кавалак галонкі змяняе ўсё. Окей, наколькі мы задалі 8 пытанняў. Фокус accuracy. Гэта, ну, па тыпу мы правільнага тыпу пытанні задавалі на 90%. Так, але, блин, так доўга, каб просто даведацца адзін сказ. Добренько. Давайте зноў ж захавацца ж нельга. У нас ёсць інфармацыя па персонажах, где там наша? Трошки. Ібн Веслер. Вядомы гангстер. Добра. Аб людзях. Наташу мы яшчэ не сустракалі. Феліс Катус. Наташа Каценка. Добра, гэта інфармацыя па персанажах. Што мы пра Ібна ведаем? Хобарт Веслер, Ібн Рат. Ён як гэта пацук. Здаецца, галоўны герой таксама забыўся кротам карыстацца. Яны ўвогуле, ну, як і ў нуарных дэтэктывах, яны гавораць прастранныя прамовы ў прастору, ніколі не ідучы да сэнсу таго, навошта яны гэта робяць. І ўсе робяць выгляд, што яны адзін аднаго разумеюць, калі на халера ні халер не зразумела, аб чым дыялог. Мы аленяў яшчэ пакуль... ну, в прынцыпе, яна ж алень, яна імпала, вы бачыце, яна не алень. Яна імпала Айпікерос Мелампус. Вы бачыце за мою латынь. Так, я магу яе яшчэ пытаць, так? Просто паразмаўляць. На чаму вы не пойдзеце ў паліцыю?
Просто ідзіце туды і зрабіце, падайце справаздачу. Фатаграфіі, фатаграфіі, адбіткі пальцаў, вы ведаеце гэта рабіць. Доказы вельмі відавочныя, нават умерана таленавіты дэтэктыў мог бы лёгка скончыць гэтую справу. Ці проста паспрабуйце па тэлефоне 555-111. Я не ведаю, што это за тэлефон, калі жадаеце патэлефануць. Калі ласка, паглядзіце на гэта. Ну добра, давайте паглядзім. І што? На што паглядзець? Я вельмі добра ведаю Моллі. Калі ласка, звярніце увагу на гэта, калі вырашыце прымаць ці не прымаць маё заданне. Міс Ібанес надзейны сябар. Ставіце сюды як да... Як гэта? Паводзьце з сабой... Паводзьце з ёй як джентльмен. Molly. Good gods. What was her name doing there? I glanced at the opposite wall with the worn picture frames. Моллі, наколькі я запомніў, гэта яго жонка была, якая яго пакінула і забрала дзяцей. Папуга, яго жонка папуга. Я чуў, што мяне ударылі дубінкай па патыліцы, рэальнасць нахілілася. Моллі, божачкі, што там рабіла яе імя? Я зірнуў на супрацьлеглую сцяну з пацёртымі рамамі. Нібы вечна цёмная дзірка ў сцяне, страчны кавалак. Яна была ў лёгкай шаўковай сукенцы і спявала калыханку, хвалі лашчылі яе прыгожыя доўгія ногі. Чаму Моллі? Чаму цяпер? Містер Фезерланд? Сантіна, з вамі ўсё па парадку? Якога хера гэта павінна значыць? Я не ведаю нічога, містер Сантіна. Моя гаспадыня сказала мне перадаць гэта вам. Сказалі, што вы зразумееце. О, вядома, я разумею, міс Ібанес. Я не ведаю, куды нават сказаць. Я разумею вельмі добра, але ў гэтым гэтая справа становіцца ўсё больш і больш заблытанай. Гэта пачынае выглядаць як шантаж. Шантаж? Ой, не прыкідвайцеся. Добра. Калі я магу наведаць? Наведаць? Мяне? Не вас, міс Каценко. О, так. Вы можете знайсці яе ў клубе «Цар». Вы же ці не вы казалі мне, што яна не вельмі сацыяльная апошнім часам, што яна асабліва не таварыская, але ці яна любіць толькі гучныя і шматлюдныя клубы? Не, яна сапраўды не такая, але я накірую гэтым месцам. Гледзячы на гэты флаер, это павінны быць вельмі загружаны клуб, асабліва ў навагоднюю ноч, так? Я ўпэўнена, што у вас не будзе ніякіх праблемаў знайсці міс Каценка. Але тут ёсць адна маленькая праблема, містер Фезерленд. Дай мне здагадацца, містеру Веслеру лепей не ведаць аб маім візіце. Дакладна, як вы здагадаліся? 20 гадоў досведу, мадам. І калі ласка, завіце мяне Сонні. Прыемна было з вами пазнаёміцца, містер, я маю на ўвазе Сонні. Я абмяркую ўсё рэшту з міс Каценка асабліва. Мой добры сябар жадаў бы падвесці вас дадому, калі вы не супраць. Мне было бы вельмі прыемна, Соні. Так. Інфармацыя. Людзі. Левіс. Ты хто такія? Левіс Хейворс. Зайцатрус. Ориктолагус куникулус. Стары сябар. Я павінен з ёй размаўляць яшчэ далей, альбо сябра сам з'явіцца? Добра, я так разумею, на гэтым усё. І што я павінен зараз рабіць? Як бы размову мы скончылі, так?
legs that go. І що далі? Садло можна переключати удобно. Ми з зайцатрусом сябри, так. Ён наш старий сябор. Я не розумію, а зараз що я повинен робити? Ну, літерально, куди мені натиснуть? Just a phone. Thank you. А, на телефон, добре. Номер Льюиса 555-932, записывайте. Эй, я ж натиснуть ожидал. А, вось. 5, 5, 5, 9, 3, 2. Блин, не повеяло этим старым этим телефоном. Hey, Lewis. Am I bothering you? Эй, Льюис, я тебе не перешкоджаю? Не, вядома не. А Соні, старий сябра, що здарилося? Could you come over? Можеш приїхати? Favor to ask if У you're мене not є, busy. як вона? Послуга, у мене, картей. Я ждаю тебе кое-чим поспитань, коли б ти не зайнятий. На тебе що завгодно. Дай хвилинку. Зайцатрус гэта камбінацыя зайца і труса, таму што я іх блытаю месцамі. І гэта дапамагае... Это выпраўляе любое пытанне таго, хто ў нас дакладны перад намі, зайц альбо трус. Таму зайцатрус. Так, чакаем, сябра. Lewis arrived a few minutes later. Льюис прыехаў праз некалькі хвілін. Ён жыве ў пакоях вышэй, так што дабрацца сюды было не складана. Не кажучы ўжо пра тое, што ён трус. Зайца трус. Гэта быў хуткі для яго скок. Атэль Атлас застаўся яму ў спадчыну, некалі гэта было знакамітае месца, але ўжо не. Апошні эканамічны крызіс разбурыў яго, і цяпер, акрамя мяне, ён быў адзіным жыхаром гэтага вялізнага месца. Не халера сабе. А Льюис? Вітаю, Льюис. The good old rabbit. I can always count on him, even on New Year's Eve. І таму, што ў Long Dark былі зверы, якія выглядалі як зайцы, але былі падпісаныя як трусы. Так, я літаральна, я такі гляджу, як Руді спрабую растлумачыць за зайцаў і трусаў, я такі, не, я калі буду гуляць у Long Dark, для мяне гэта будуць проста зайцатрусы, я не жадаю ў гэтай спрэчкі размове удзельнічаць увогуле. Нахрен гэта. Дякую, што так хутка, Льюис. Ці можете вы адвесці міс Ібанес дадому? Мне трэба паклапаціцца аб некаторых справах. Вядома, Сонні, ты жа ведаеш, усё што заўгодна для цябе. Дякую вялікі, што за вашу увагу, Соні. Я вельмі цаню гэта. Як гэта? Don't mention it. Ну, карці, без праблем. На побачення. Бувай, Дебра. Перед тым, як я наведаў клуб, мне патрэбна было заехаць кудысьці яшчэ. У мяне такое адчуванне, што гэта справа не будзе справай для аднаго чалавека. І ў горадзе ёсць толькі адна птушка, якой я магу давяраць. Мой былы партнёр, Марці. Ён будзе на станцыі. А я толькі спадзяюся, што ён захоча са мной пагаварыць. Окей. А чаму вы не уехалі? Што вы тут стаіце ў мяне? Мае апартаменты, вы вывальваецеся адсюль. Ёсць планы на сёння? Я думаў наведаць начны клуб у Раство. А, ну Новы год. Ну, я не збіраўся цябе затрымліваць. Так, я потом не бянтэшся, калі-небудзь я папрашу у цябе паслугу. Я табе павінны ўжо шмат, ці не так? Гэта праўда, я не магу гэтага адмовляцца ад гэтага. Яны плануюць заняцца тут зайцатрусаўскім сексам, як толькі я сыйду. Ды як бы не супер, толькі нахрен не ў маіх апартаментах. Калі ласка, выйдзеце куды-небудзь.
У мяне тут гэта мае цыгареты недапаленыя на падлозе ляжаць мае улюбёныя, так што. Так. Угу. А ё-маё, ёсць галоўныя сцэны, месцы, куды нам, якія будуць перасоўваць наперад гісторыю. Яны будуць адказы за тое, якія месцы будуць адчыніцца потым альбо зачыніцца. Вам патрэбна скончыць іх усе, пакуль, калі вы жадаеце скончыць гульню. І лімітаваныя сцэны, якія адчыняць толькі на пэўны час. Якія у чым, на што ўплывае толькі прагрэс у галоўнай гісторыі. Калі вы жадаеце прайсці ўсё, упэўніцеся, што вы наведаеце ўсе іх перад тым, як вы перайдзеце на наступную галоўную сцэну. Ага. Окей. Зачыненыя сцэны, якія нельга наведаць. Так. А у меня выбору нема, так? Клоувилл Police Department. Добра. Да свайго сябра едем. It was New Year's Eve, and I was driving, half drunk, risking my whole life's work. But still, it didn't feel any different. Every day was the same. Я вибачаюся зараз. Зараз вона прорветься, і мені подається... Ні, гуляє на нормальному уровні, я боявся, що я занадто тихая буде. 21 days I had left till my retirement seemed like an eternity. When I look out the window of the hotel room I call home, I see the same thing every day. A woman in a red nightgown dances slowly in circles to smooth music. The 9 o'clock show, with a glass of cheap bourbon and the red gown with the silent music. In the meantime, the proud city of Clawville is slowly eating itself alive. And we're still here, with nothing left to lose but our sanity, while others, the smart ones, had already gone. Molly. Does her name really upset me this much? All those years of solitude, and I still jump without question every time I hear it. And then there's Marty, my ex-partner, who hates me. But I know I have to speak with him, no matter what. Why do I feel like the past is watching me on this goddamn night? Стылёво. Вы что, а стылёво, так? Это вельмі дзіўна. Я не ведаю, это вельмі дзіўная гульня, у мяне вельмі змяшанае адчуванне да яе. Таму што чампляе візуальным стылем, так? Як бы я думаў, я такі, буду гуляць у нешта, халеры яго ведае, што... Вось, але ў гэтым штосьці ёсць, ведаеце, яна такая нейкая дзіўна спалучабельная. Я думаю, што калі яна не супер доўгая, таму што я не ўпэўнены, што тут будуць супер нейкія сюжэтныя павароты, шчыра не думаю. Вось, калі яна проста будзе працягваць у гэтым стылі і яна не будзе занадта доўгай, то гэта ачмурэнная гульня, на мой погляд. Вось, з такімі гульнямі, вось, калі ў іх ёсць нейкая фішка, іх важна вельмі не зацягнуць, бо калі іх зацягнуць, і у вас там нейкі развязка сюжэтная будзе ў самым канцы вельмі доўга адсунутая, а яно таго будзе не каштаваць, то тады агульнае ўражанне аб гульне будзе, слабаватым. Вось. Некаторым гульням патрэбна быць сярэднімі альбо кароткімі ўвогуле, я лічу. Я ведаў, дзе знайсці Марці. На станцыі, дзе ён заўсёды выцягваў сабе саломінку на гэта самае, на навагоднія, як гэта? На святочнае дзяжурство, скажем так. Марці ніколі не далучаўся, заўсёды браў навагоднюю змену, хоць і было хоць і яму было да каго ісці дадому. Я разумеў, 10 гадоў таму мы перажылі ноч, якую прэса назвала крывавым Новым годам. Яна ўжо забыта Клоувіллам, але не намі. У тую ноч мы абодва пакінулі там частку сябе. Так. Нейкія дзікабразы, а гэта вожык мне падаецца, так?
Потому что альбом маленький дикобраз, я не упевнений. Так, і знову ж заховатися нельга, так, у гульні? Так, нельга. Back in the day, I used to patrol the city's streets in one of these. I don't miss it, but Що там є ще? Угу. Постер поліції. every time this poster disappears, good old Blood Boil puts it right back immediately. I tore it down at least 3 times already. Actually, it's a kind of passive-aggressive game for us with the chief. Вожик навіть не ведає, що його в этой гульні показують. Давайте проглядимося. Phyllis and Roy's. Філіс і Ройс. Two hedgehogs with an А, ні, я не обидва novice вожики. cops. They're as Левый pretty as просто they зовсім не look. вожик, он же Vicious дикобраз. little shitheads, but harmless. Могу з ними порозмовляти, ні? Well, look at that. Hey, Sonny, what you scratching at over here? I heard the big boss threw you out. О, поглядите-ка. Эй, Сони, чего тут чухаешься? Я чув, что великий босс выгнал тебя. Tough luck, boys. I may not be on Не duty, пошасило, but I'm хлопцы. still a cop, Може, я і не just на like you. службі, але я все равно поліцейський. Это же, як і ви. Ну, больше. Ну, больше, чем ви. Hey, you don't have to be so peckish, old bud. By the way, Не потрібно тобі бути таким з'єдливим, стара птушка. До речі, тобі так. Тобі пошанцевало. Сьогодні Бладбойла нема. Мело сьогодні керує. Oh, God. О, That божухна. clumsy buffalo is here tonight. If he Гэты isn't in this, незграбны he's буйвол сёння тут. Калі ён зноў не апынецца ў камеры, яму пашанцавала. you got it. Ты разумееш. Looking for Marty, eh? Шукаеш Марті, так? I see you're still the brains around here. Я бачу, ти ўсё яшчэ тут мазгі фіріс. Так, я шукаю Марті. Птушын... Так, Birds of a Feather Flock Together. Гэта самае, рыбак рыбака, карацей, але з варыянта, ну, прымоўкі з птушкамі. Наступная стадыя пакемонам. Зразумеў, то бок дзікабразы па тыпу з'яўляюцца з вожыкаў, так? Гэта так працуе. А потым яны ў іх ёсць трэцяя стадыя, не? Сарока сароку бачыць здалёку. Во, ідэальна. Дзякуй вялікі. Гэта ідэальны варыянт. I see you're still the funny guy around here. You'll find that giant fella Я just бачу, as што ты the ўсё яшчэ смешны хлопец. always. Знойдзеш... Так, you'll find the giant feather duster at this shooting range, as always. Угу. Ты знойдзеш гэтую гіганцкую пярынку для збора пыльную... Карацей, як гэта? Старог гэтага знойдзеш на стрэльбішча, як звычайна. Hey, Royce. I'm telling you Hey, this Royce. because maybe you'll be able to understand. Я кажу табе, If таму што, this магчыма, цябе glitch атрымаецца зразумець makes гэта. another racist remark, I'll strangle him with his own raincoat. Калі гэты калючы хрен зробіць яшчэ адну расійскую заўвагу і задыхушу яго уласным плашчом. I'd love to. І я б хацеў на гэта паглядзець. Hey, whose side are you on, you jerk? Эй, ты на чым увогуле баку, придурак? Так. Добра, у поліцейський участок ми можемо зайти. Here Пустите we are меня. again, Clawville Police Department. I've never been good at history, but if I'm not mistaken, this place has been a church, a hospital, and even some insane cult's secret. Ну і home зноў мы over тут. years. Паліцейський дэпартамент Клоўвіля. Я ніколі не разбіраўся добра ў гісторыі, але калі я не памыляюся, на працягу многіх гадоў гэта было месца спачатку царквой, шпіталем і нават пэўны час нейкім сакрэтным месцам сховішча сакрэтнага вар'яцкага культа на працягу гадоў. У любым выпадку, у гэтым месцы схавана шмат захоўвае таямніцы шматлікіх стагоддзяў і некалькі п'яных свіней у падвале. Так. Дайте ко мне мун. Дайте-ка я сабе воды возьму, а то нешта голова ўсё яшчэ не праходзіць, хоць ужо гадзіна прайшла, а невялічкі перапын.
Я тут. Зараз протягуємо. Так. У нас тут одразу шмат персонажів. Я так розумію, далеко не з усім ми зможемо повзаємодейничати. Стрільбище. Офісна територія. О! Єрб. Takes is one look, and my comb starts to tingle, which never means anything good. Так, добре. Я зараз трохи зі своїм автоматичним перекладчиком колупаюся. Не він мені допомагає. Так, Моніка. Monica Rosen, receptionist in theory, but in reality, she's doing literally everything around here. Like the beating heart of the... Добре. Яна головна картей. Хто у нас секретарка на рецепції? Ось Моніка. А можна у нас описание ее есть? Люди. Блин, не холера тут на самом деле. Ну, персонажей такой нормальная колькость. Ось она, Моника. Хаммингберд. Это у нас что? Калибри. Не? Я помиляюсь. Зараз. Перекладчик мені каже, що калібри. Тільки він у мене запецькався, тому, в принципі, я йому не довіряю зараз. Так, дякую велике. Добре, давайте порозмовляємо з нею. Monica, Ей, Моніка. Hey, Boss Bird. What are you doing here? Shouldn't you be Вітаю. celebrating somewhere? Тушка босс, що ти тут робиш? Не варто тобі де-небудь святкувати? every day's a holiday since I got out of here. Кожен день це свято, там з того часу, як я сюди вийшов. I can tell. But Ну, what по are тобі you бачно. doing here? Що Are ти you тут робиш? here for a file? Ти Yeah, діря I'm файла? busy Видаєш, right now. я трошки зайнятая зараз. Yeah, you could look after На котлетки відправляється ще 1000. І мені подається, гэта робить котлетки на перше місце. Ставить котлетки на перше місце. Дайте мені момент. Гляджу. Не, ці не. Так, ці не. Амаль. Вельми близько. На жаль, яшчэ далёка. У сэнсе. Яны літаральна на другім месцы. Котлетки зараз на другім месцы. І близько, вельми близько. Так, Those начнем two его назад. prickly assholes told me he's emptying the magazines in the hole. Так, ты могла бы проглядеть некалькі... Так. Look after. Проглядеть некалькі... Так, клопаціцца аб некаторых рэчах для мяне. Для спачатку я хацеў бы пагаварыць са самім містером Макчикін. Это наш сябра былы. Размаўляць з містером Выбачаюся. Вялікі Дзюб Макчикін. Не просто так. Это два колючие придурки сказали мне, что он спустошае часописы у яму. Like always. Як If he звычайна. carries on like that, he's gonna use up Калі ён all працягне the рабіць так жа, It'd be nice if he ён didn't выкарыстае mess ўсе up. набоі. You know how this day is for him. Калі, так, so it would be nice if you drank him out. Так, таму было б цудоўна, калі б ты яго выцягнуў адтуль. Ты вітаеш, як складаў яму з гэтым днём. For him, Для яго? No, I didn't mean it like that. Ты жа ведаеш, што я не мела гэтага на ўвазе. I know. Я ведаю. Okay. So just sign here and you're good to go. Добра, так што падпішы просто тут, і ты можаш Thank ісці. you, darling. Дзякуй вялікі, дарагая. Don't mention it, Boss Bird. Не ўзгадывай, нават не ўзгадывай гэтага босс-птушка. Так, добра. Honor, strength. Хто ты такі? Крокодил? Mort Mardigan, a notorious deadbeat. Poor guy's been blind since his teenage years, but that doesn't stop him from running into trouble. Гэта, ведаеце, як звычайна у любым фільме пра копаў ёсць нейкі злачынец, які бясконца трапляе да паліцейскага участку, і там яго ўсе ведаюць нахрен. Вось гэты крокодил, гэта ён. Той чалавек, які жыве ў гэтым участке больш, чым самі паліцейскія. Mort, you scabious beast. What the hell did you do? Морті. Скабіос, я не ўпэўнены. Мортіус, ты пачвара. Што ты, чорт возьмі, зноў зрабіў? Morty to you, sonny boy.
А, ён не гэты самы, ён як пітон нейкі. Для цябе гэта Морці, Соні Бой. Усё ў парадку. Я трошки трапіў у праблемы ў бары, і хтосьці ударыў мяне па галаве гэтым самым. Па галаве шклянкай. Я ў гэтым не вінаваты. Я сляпы як як кажан. Так. It's not my fault. I'm as blind as a bat. Так, я слепы як кажан. Тебе гэта хоць калі-небудзь бянтажыла, Морці? Слухай, Соні Бой. Скажы-ка ім, каб яны пакінулі мяне ў спакою. Гэта ж Новы год усё ж такі. І я нічога дрэннага не зрабіў. Не настолькі дрэннага. Дзе твой маленькі сабака? Ну, як был сабака... Карацей, той, хто выконваў усе яго загады. Дзе твой прыяцель, я не ведаю, які звычайна цябе выцягвае? Это маленькі сутенёр. Ці не... Так, пачакай. Гэта маленькі сутенёр усё яшчэ... Як гэта? Блин, вынюхвае каля цябе? Можа быць, просто ён вынюхвае, таму што літаральная сабака. Больш на варана падобна. Вось трэба паглядзець. Джефі добры хлопчык, Соня. І ён добра да мяне ставіцца, павер мне. О боже, выратуй мяне дэталяў. Калі ты ўжо нарэшце зразумееш, што гэтае маленькае гаўно цябе ўвесь час выкарыстоўвае. О, вядома, ён мяне выкарыстоўвае. Што ж яшчэ такі прыгожы маленькі хлопчык маленькі, просто хлопчык. Што яшчэ прыгожы хлопчык можа жадаць ад мяне, такого старога монстра, такой старой пачвары, як я? Усё яшчэ, Соні. У мяне няма нікога яшчэ. Ты разумееш гэта, ці не так? Нават ты заслугоўваеш большага, сябра. Акрамя гэтага, ты выглядаеш жудасна нават для сябе. У цябе ўсё ў парадку? Ну, я ўжо не такі, як раней быў. Але і як і ты, лічы па твайму голасу. Я хоць наведваў доктара, Соні Бой. Я сапраўды. Я так і рабіў. А ты? Няма неабходнасці, Морці, я ў парадку. Ну і калі Бубу нешта... Як гэта? Зрабіў табе нейкае... прапісаў, карацей, прадпісанне. Прапісаў табе штосьці. Нават і не думаю аб тым, каб забраць гэта. Я ўжо не размаўляю гэтай, як яна, з гэтай дурной савой. Калі ласка, замоў за мяне слова. У мяне сапраўды няма часу на гэта дэтэктыўнае дзярмо. Ён сказаў, там Буфало щит, ну я пропусціў. Потому что Буфало тут же... Я літаральна, гэта ўсе параўнанні з жывёлкамі, тут яны важныя ў тэксце. Я іх пропускаю, да, не заўсёды паважаю. Я сяржні з гэтым. Бафало Малой сёння загалоўнага. Быццам бы мне не пофіг. Я паспрабую паразмаўляць з ім табе. Але паводзь сябе ціха, добра? Табе гэта галоўна не патрэбна, і мне таксама. Соні Бой, ты заўсёды быў добрым сябрам. Больш як сраны голуб. Выбачай, там насамрэч факін тут паўсюль заменены на клак, па тыпу фак, клак. І атрымліваецца клакін, гэта і кудахтаючы, гэта самы голуб. І атрымліваецца факін, ну, сраны голуб. Так, афіцер Баркман. Нельга його поглядзець з ім. О, Боско. Детектив Чаухаунд Боско. Добра. Блин, у мяне ўсё ёсць жаданне захавацца ў гэтай гульні, але такога проста няма. Мы ўжо нават не... Глядзіце, мы зайшлі літаральна ў свой офіс, у паліцейскі участак, і мы ўжо ведаем палову персонажаў у гульне. Я не думаю, што яна... Ну, амаль палову персонажаў у гульне. Я не думаю, што яна гіганцкая.
святые Wild Ones. Паглядзіце, каго кот зацягнуў. Hello to you too, Bosco. І цябе вітаю, Боска. I see you're busy. Я бачу, што ты заняты, як звычайна. I've been sniffing around one of the rundown joints. You know how it goes. And boom. Я абнюхаваў навокал аднаго з занепалых... Што? Rundown Joints. Being a bad boy again. Nothing unusual. Я так разумею, сутарэнняў, ну, па тыпу, скрыжаванняў Joints. Не ведаю, можа, нейкіх... Занядбалага месца, карацей, дамоў нейкіх. Я абнюхаў навокал аднаго з занядбалых дамоў, і ведаеце, што, як звычайна гэта адбываецца, бум, гэта яшчаркавы сын вылетае з акна. Я не ведаў, што яшчаркі ўмеюць лётаць. Такім чынам, Морці зноў стаў дрэнным хлопчыкам. Нічога незвычайнага. А вы? Усё яшчэ паміраеце? I'm still a cop for another Я 141 ўсё яшчэ days, коп Bosco. на наступны 121 дзень, Боско. І гэта для мяне так жа непрыемна, як і для цябе, Боско. All right. Добра. Не патрэбна кусаць. Я не спрабаваў уваждыцца з табою. У вас ёсць Майсей і Платон. І, вядома, Blood Boil. Мы не ведаем ні Майсея, ні Платона, Let's так hope I што... won't run into any of them tonight. Я спадзяюся, што не сустрэну нікога з іх сёння. Looking for Marty, eh? Шукаеш Марці, так? Ever since you left, he's kind З of таго моманту, як ты сышоў, ён трошкі згублены. Ён спрабуе гэта схаваць, але ён не тая птушка, якая была Well, I раней. don't think we'll have a teary reunion. Я не думаю, што ў нас будзе слязлівая сустрэча. Думаю пра тое, як ведаючы пра тое, як мы рассталіся. Let me give you some advice, Sonny. Дай-ка мне даць пару саветаў табе, рэкамендацыі Соні. Anyway, Дай яму the one that shot you, right? дай яму пралютаваць. Пасля гэтага ён будзе такі... Ён будзе самім сабою пасля гэтага. У любым выпадку, ён жа быў тым, хто падстрэліў цябе. Ты павінен быць разлаваным, не ён. Нехай сабе тут It's вызначаецца. not that simple, Bosco. Усё не так проста, See Боско. how he reacts. Паглядзім, як ён зрэагуе. Дзякуй вялікі. No worries, pal. Без праблем, сябра. Добренько. This is gonna be a hard ride. Last На time конт, we saw each зараз other, нас, he had a пакуль ён smoking расказвае, gun ўсё роўна я не буду гэта чытаць, бо жадаю поўнасцю увесь тэкст пабачыць. Ну, яго тут не так шмат. It's worth a Невялічкая прамова. На конт пераноса часа стрымоў на раніцу. У мяне няма дакладнай інфармацыі, калі гэта адбудзецца. Вось дакладнай. Пакуль апошнім часам ішла гаворка пра панядзелак наступнага тыдня, але гэта можа адбыцца і пазней, і раней, і карацей мне самому, у мяне няма больш дакладнасці, калі ўсё ж такі я буду пачну. Таму я вырашыў, раз невядома, то я сам перанесу стрымы, калі мне гэта будзе плюс-мінус зручна, так? І я думаю, што пачынаючы з панядзелка, на наступным тыдні я перанясу стрымы на раніцу. Пакуль што я паспрабую з 10 до 12, першая спроба будзе, таму паглядзім, як гэта будзе працаваць. Я паспрабую весці стрымы з 10 до 12 па Польшчы. Гэта значыць, што зараз гэта будзе з 12 па 14 у Менску. Вось, прыкладна з гэтага пачнем. Можа быць, я буду расцягваць, я буду спрабаваць іх пакуль у 2 гадзіны ўкладваць, таму што гэта перад працай, і там больш часу не будзе. Можа быць, я іх трошкі раней перанясу. Паглядзім яшчэ. Я не ўпэўнены, як я сам з гэтым раскладам буду працаваць, і ўвогуле як са стрымамі. Таму пакуль зменшыцца самі стрымы па сабе стануць трошкі менш, пакуль я не адаптуюся. Потым, можа быць, зноў вырастуць. Паглядзім, як будзе атрымлівацца. З пятнічным стрымом будзем арыентавацца, як будзе, што вядома, на наступным тыдні. Конкретна я кажу пра пятнічны стрым на наступным тыдні. Вось. Калі ў мяне будзе такая магчымасць, то я бы, можа, іх усё ж такі пакінуў увечары, калі ў мяне атрымаецца дамовіцца на такое. Вось. Зноў жа, шмат чаго невядомага. Не магу сам шмат на што адказаць вам. Вось. Таму паспрабуем. На наступным тыдні прыкладна, пакуль што прыкладна, усе стрымы будуць перанесены з 10 до 12. Я буду іх весці ў гэты час, прыкладна 2 гадзіны. З пятнічным стрымом паглядзім. Ён ўсё ж такі разлічваю, што ён будзе больш доўгім, як бы хацелася б 3 гадзіны пакінуць, але калі не атрымаецца, то ён зноў жа яшчэ будзе вядома.
занадта далёка яшчэ, пакуль так глядзець наперад. Вось. Ну, паглядзім. Вось. Далей. Працягваем. Это будзе цяжкая паездка. У мінулы раз, калі мы бачыліся, у яго быў гарматны smoking gun. Это самае. Пісталет увесь у дыме, а ў мяне цякла кроў. Я не ведаю, як мы можам абысці гэта, але паспрабаваць гэта варта. Вось і наш Марці. У нас дуо было. Chicken Police. Дарэчы, наконт варана. Зараз у нас магчымасць ёсць такая. І варан ён. Комодо Дрэган. Хто это такія? Камодскі варан. Ну, в прынцыпе, так, варанус комодоэнсіс. Добра. Ёсць у нас яшчэ нейкія цікавыя, з кім не зразумела. В паліцыі там сабака. А мне цікавы яшчэ той. Ён же літаральна дикабраз. Поркупайн, по-моему, это дикобраз. Так, это дикобраз повинен быть. Смог. Окей, якая цікавая. Long thighs and a big gun. That's Marty's idea of a perfect. Можна вийти. Праглядзець усё, што тут ёсць. Яго зброя. Не халеры сабе ён. У яго ёсць імёны у яго зброі у Марці. Вялікая Берта 2. Лінда з пытальнічкам, таму што не памятаю, як яе клічуць. Клаўдія і Сюзі. Вось так вось, блін, Марці у нас адбіты карацей. Святло можна включаць. Напарнік у нас такі, непросты. Так, почекайте, не, пакуль страляць. Альбо можна пастраляць. Так. Добра. Страляць па ворагах і не трапляць у гэта самых закладнікаў. Добра. А як давайте паспрабуем. Цікава, а будзе ў гульні рэальная секцыя, дзе па нам патрэбна будзе ў шутан пагуляць? Опс, застрэлілі не таго. Гэта выпадкова, паліцыя ўсё прасціць. Выбачыць нам. Гэта чала выратаваў толькі тое, што ў мяне набоі скончыліся. І колькі часу у мяне засталося? Гуня? Таймер злева знизу, ўсё зразумеў. Блин, не ў таго ж. Двух закладнікаў, гэты самы. Зараз жетон дадуць, як у притулку зла. Блін, не хапало мне. Так. Марті, Сані... Марті 10 тысяч пунктаў у яго. Добра, нам да Сані яшчэ... Да Сані, да Марті. Яшчэ далёка. Marty looks good. Big and loud and... Hey, Marty. Вітаю, Марті. Паглядзіце-ка, хто тут. Вітаю, птушка, босс. Ты заблукаў? Гэта паліцейскі дэпартамент, будынак паліцейскага дэпартамента. Ты гэта ведаў? Ды хопіць, Марті. Мы ж лепей за гэта. Ну, як мінімум, ты ўсё ж такі лепей. Лепей за ўсіх, так? Марті, успакойся. Давай забудем гэта. Мінулае ёсць мінулае.
No kiss. Easy for you to say, Sonny. Лёгка табе казаць, Соні. Damn it, Marty, you shot me. Халера, Марті, гэта ты мяне падстрэліў, памятаеш? Я амаль сцёк крывёю да смерці. Hell yeah, I remember. Халера, дакладна памятаю. На жаль, мой прыцэл быў недастаткова добрым. I need your help. Мне патрэбна твая дапамога, добра? That's what you want to hear. Гэта тое, што ты хочаш пачуць? Well, it's a start. Ну, гэта пачатак. Okay, I've said it. Добра, я сказаў гэта. Я не буду гэтага больш рабіць. Yeah, right. Ага. So, are you in? Ну што, ты згодная? Tonight. Толькі на сёння. Small Невялічкая case, we'll справа. wrap it in no time. А мы скончым вельмі хутка. What kind of case? Што за справа? A personal one. How personal? Асабістая. Наколькі асабістая? Very. The kind of Ведьме. case where if you come Такая with me справа- right now, you're not on duty anymore. Такая справа, калі ты зараз пойдзеш са мной, ты ўжо не на службе. Ooh, damn, son. О, He's халера, started Соня. right there. Можаш I'm in. прыпыніцца, а? Я ўжо згодная, окей? That's it. І гэта ўсё? Do you know how boring life is Ты ведаеш, наколькі тут сумна, а? Без тваёй без твайго дурнога безразважнага гаўна. Хутка я ад нуды тут усе патроны набоі парастрэльваю. Добра, дык скажы, пра што справа I'll тут? tell you in the car. Я распаведу табе ў машыне. Ooh, can I bring Bertha? Я магу прывесці Берту? Ah, for the love of... О, Marty, this is a господі. routine case. Марці, You гэта can't звычайная Okay. справа. Bertha Ты не павінен stays. несці з сабой свой дробавік, добра? Берта застаецца. Okay, okay. О, добра, добра. But at least Susie Ну, can як come, мінімум, right? Сюзі-то можа пайсці? Ah, all О, right. добра. Susie can come. Сюзі можа пайсці. That's what I want to hear. Вось што я жадаў пачуць. Добра. Што у нас? Дадалася інфармацыя пра Марті. Дзе наш Марті? Чікен. Добра. Джендер мейл. Зразумеў. Бла-бла-бла. Мне шчыра складаненька там чытаць гэта ўсё тлумачэнне, зноў жа галава яшчэ не дапамагае сёння. Так, я магу захаваць? Still Не, drink зноў жа. coffee? Усё яшчэ п'еш каву? My only poison. Так, адзіная моя except атрута. for guns. Акрамя стрэльбаў. І вядома, і We жанчын. could visit our old haunt. What do you think? Можам наведаць нашае старое месца. Што думаеш? Ooh, a nice cup of Zips coffee in the О, hot dog. невялічкі I'm кубак in. Ooh, and maybe we'll кавы get into зіп a little fight too, huh? у хот-догу. Я згодны. І мы, магчыма, яшчэ трапім у невялічкую спрэчку, так? If it comes to that, I'm leaving you without a blink. Калі да гэтага дойдзе, то я цябе пакіну, нават не міргнуўшы. Oh yeah, like last time. Ага, так жа, як у апошні раз. Those were different Тады times, былі Marty, іншыя часы, with a Марці. different Sonny. З іншым Соні. Ну, добра. Alright. У To the горад city тады. then. You don't have to come with me, you know. Ты не абавязкова павінна ісці са мною, ты ж ведаеш? Okay, okay, Добра, I добра, know. я Let's ведаю, go. пайшлі. Для тых, хто можа толькі зараз далучыўся. У нас гісторыя максімальна нуарны дэтэктыў са зусім такі вельмі стандартная, ўсё акрамя знешняга выгляду персанажаў. У нас ёсць наш персанаж Соні, дэтэктыў з легендарнага до паліцейскіх Chicken Police, які, ну, зараз яму засталося 100 дзён да канца яго працы, скажем так, ён усё яшчэ да пенсіі яго. Вось. І тут прыходзіць да яго жанчына з запытам, каб дапамагчы яе гаспадыне, яе гаспадыні пагражаюць зараз. Пакідаюць надпісы нейкія, ніхто не удакладняў, якія дакладна, пагрозы. Гэтая жанчына міс Наташа Катценко. У яе хлопец гэта лідар мафіі мясцовай, я так разумею. Ну, нам дэталяў яшчэ не выдавалі. Вось, для таго, каб разабрацца гэтай справай, мы паклікалі свайго старога калегу, які падстрэліў нас на нашай апошнім дне ў паліцыі дагэтуль. Не ведаю, далей дэталі ўжо невядомыя. Зараз мы накіроўваемся з ім на нашу справу. Тоні, слухай, ёсць невялічкая праблема. So little. Не такая Smells, too. уж і маленькая, не такая ж невялічкая, і яна так сама смярдзіць. Што за... Што, чорт возьми, Blood Boil тут робіць?
І чамусьці мы яшчэ і вінаватыя перад ім. Я так разумею, мы зрабілі нейкую херню. Мы абодва копы, якія робяць нейкую херню. Таму мы легендарнае дуо. Ну, выглядае так, што мы не зможам пазбегнуць, каб паразмаўляць з ім. Oh, yes, we can. О, так мы You have your можем. rifle with you. У тебя же есть твоя стрельба с собой, так? Что? Просто жартую. Ну, амаль. Так. Blood Boil, 8. Давайте з Боска спочатку порозмовляємо. I see you're swamped, buddy. Я бачу, у вас шмат справаў. У тебе шмат справаў, сябра. I've sent the old lizard away. Я даслаў гэтую старую гэтага старога яшчара адсюль. This kind Мне больш не трэба, каб ён забружваў паветра. Я ўсё роўна ненавіджу яго выгляд. Well, because he's a reptile. Што, з-за таго, што ён рэптылія? because he's a good-for-nothing piece of shit. Не, таму што ён ні на што не годны кавалак гаўна. Oh, yeah, that's true. Гэта праўда. And you А ты? let off some steam. Уже выпусціў трошкі пары. Something like that. Ну, не We'll падобна go check на out тое. some seedy joint. We're cops, Мы after all, ain't we? And this is пойдзем still і Caldwell. наведаем нейкае, як CD joint. Я не ўпэўнены, як гэта увогуле у іх мясцовым сленге значыць. Карацей, наведаем смачны у барг нейкі заваліцца, карацей. Па каву яны, карацей, пойдуць. Мы копы ўсё ж такі, ці не так? А гэта Клоувель. А я казаў, што сёння на аспірыне бо галава нешта баліць. 1,5 гадзінкі ўжо з 3 прайшло. Пакуль, ну, скажем так, мне падаецца, аспірын пакрыху пачынае працаваць, але пакуль не ратуе мяне. Галава ўсё яшчэ паболівае. Таму яшчэ давайте, можа, хвілін 30 паглядзім і, можа быць, буду скончыць. That's true, pal. Protect and Так, гэта праўда. Служыць і абараняць. Ну, гэта слоган паліцейскіх амерыканскіх. Get a room, you two. Знайдзіце сабе месца, да вы двое. Ну, по типу, можа, выйдзеце? shut up, Marty. Заваліся, Марті. Так. Blood Boil. The chief doesn't seem to be in a good mood, Угу. but he never is, actually. Шеф у дрэнным настроі. Як і звычайна ў нуарным What a дэтэктыве. surprise. The two pigeons Што back за нечаканасць? Два голубы зноў разам. І без майго дазволу, вядома. Chief Bloodboil. Шеф Blood Boil. Галера. Was that Santino? Што гэта было, Сантіна? Nothing, sir. Нічога, сэр. What a lovely evening. Які ж цудоўны вечар. Ці не так? I don't want to hear your crowing, Santino. What the hell are you doing here? Я не жадаю чуць яшчэ твайго гукарэння, Сантіна. Якога чорта ты тут робіш? Hey, careful with the racist barking. Эй, цішэй са сваім расісцкім брэхам, старая гончая. Ого, цішэй, тут становіцца горача. Мы можам прапусціць гэты кавалак? Сёння Новы год жа ўсё ж такі. You're on duty. If А ты на сваім дзяжурстве, калі не памыляюся, Мартин. Куды ты збіраешся? Это ўсё, босс? Служыць і абараняць. Соні быў у наваколлі і спыніўся, каб перадаць вітаначкі. Ён жа паліцейскі таксама, ці не так? and you know that Толькі на паперы. І гэта ты ведаеш добра, дэтэктыў. I don't want any trouble, boss. I just wanted to say hi to Monica. And then Я не жадаю ніякіх праблемаў, босс. Я проста жадаў перадаць свае вітанні да Монікі, і потым гэтая, як яна, з'явілася гэтая пуховая падушка. Я запрасіў яго хуценька выпіць кавы. Ты ж можаш дазволіць нам гэта, так? Вітаю. your coffee breaks usually end up in shooting or brawling. Chief. Так, ваши перапынкі на каву звычайна заканчваюцца стралянінай альбо бойкай куры. Ну, просто на каву, босс. Я абяцаю. Майже сэрца, сёння ж Новы год. Я не бачыў свайго калегу так доўга. How touching. Як ранальна. Shotgun. Ты стрэліў яго з драбавіка, ты памятаеш? Ну, сямейныя спрэчкі. For all the marrow bones of the world, get the hell out of my sight. За ўсе мазгавыя кусткі свету, прэч з маіх вачэй. have a lovely evening, boss. Добрага табе вечара, босс. You especially. І ты асабісце. Right now, Santino. З'ебывай адсюль, Сантіна. Так, добра. Можна ў кавярню паехаць нарэшце.
персонажу трошки набралося. Зіп? Хто такий Зіп? Добре. Look at these two simpletons. Поглядіть-ка на They їх. don't even realize their jackets are full of holes. Я навіть не розумію, що у їх у куртки усі у дірках. For the wild God's sake, don't dare tell them. Боже, ну тільки не обіцяй мені, не смій їм казати про I це. already tried, but nothing happened. Я вже казав, але нічого не відбулося. Figures. Ну, не пошанцювало. Так. Можемо з ними знову Hello, порозмовляти? gents. Everything all right? Вітаю, джентльмени. Усе в порядку? Aye, everything's just fine. Так, усе в порядку, Соні. Well, look, the Ну, chicken погоди-ка. police Chicken Police знову разом. Time to be alive. Що за час? Boys, Що за час? Я маю рацію, Ройс? Так, маєш. Філіс. Hey, that reminds me. Гэта мне нагадвае. Look at what I found under Знайдите-ка, поглядите-ка, што я знайшоў. Яны літаральна адбітыя, гэтыя Chicken Police. Я казаў, што яны легендарныя. Хутчэй за ўсё з-за таго, што яны адбітыя. Вось, походу, так, ён дробавік дастаў. Паглядзіце-ка, што мне гэта нагадвае. Паглядзіце-ка, што я знайшоў пад сваёй курткай. Гэта яе каралеўства Вялікая Берта у сваёй персонай. Цішэй, цішэй, не страляй. Мы просто жартавалі. Мы не ждаем ніякіх праблемаў. Я таксама просто жартаваў. Ніколі не стамлюся ад гэтых двух. Яны такія мілыя. I wonder why they thought you would shoot at another Я вось думаю, чаму б яны маглі падумаць, што ты мог бы стрэліць у іншага копа. Нагадваю, яны гэтыя два чікіна адзін аднаго падстрэліў. Hey, it's just happened once. Слухай, гэта okay? здарылася ўсяго адзін раз. Я маю рацыю, хлопцы? Так, маеш, Марці. І мы ведаем, што гэта было выпадкова. Бачыш? Цудоўна. Добра, мы можам скарыстацца мапай. Добра. З шэфам мы паразмаўлялі, з Монікай патрэбна паразмаўляць, каб пакінуць гэтае месца. Мы паедзем, Stay дарагая. safe, boys. I'm glad to see you two together again. Так, бережыце сябе, хлопцы, і рада зноў бачыць вас разам. Мне падаецца, ты адзіная рада гэтаму. Hey, don't make me change my mind. Эй, як гэта? Не прымушай мяне перадумаць. Я не буду, Марти. Я упэўнены, што ты не можаш дачакацца такого моманту, калі мы зноў трапім у нейкую праблему. Yep, that's true. Так, гэта праўда. I'm serious, boys. Я сур'ёзна, хлопцы. Асцярожна там. Мы вялікія птушкі, Моніка. Мы можам сабе паклапаціцца збольшага. Okay, but take care of each other too. Добра, але паклапаціцеся адзін аб адным таксама. Паспрабуем, Моніка. Yes, ma'am. Так, мэм. Добра, зараз я магу ехаць? Так, магу. Так, у мяне ёсць два івента. Клуб Цар, гатэль Атлас і Хоп-Дог. Гатэль Атлас, гэта мы, гэта тое, дзе мы працуем, нашы апартаменты. Хоп-Дог, гэта мы абяцалі Марці, што мы заскочым у Хоп-Дог па дарозе. Што я ўвогуле не разумею, як павінна адбыцца, таму што мы літаральна, нам бліжэй да месца, куды мы збіраемся, у клуб Цар. Давайте ў Хоп-Дог. The hop dog was like the last warning. You can still turn back. My eyes lingered on the sign. An enormous dog, like a neon god with limitless power over cheap hot dogs, plastic hamburgers, and watered down coffee. Хоп-Дог выглядала як апошняе папярэджанне, а вы ўсё яшчэ можете вярнуцца назад. Вочы затрымаліся на шыльдзе, вялізная сабака, як неонавы бок з безмежнай уладай над таннымі хот-догамі, пластикавымі бургерамі і разбаўленай кавай. Халоднае святло клікала мяне, але не хацеў выходзіць з машыны. Калі б мы ўвайшлі, мы ўсе былі блінамі, якія трымаліся бы разам халодным сіропам. Заклапочаны выгляд Марці вырваў мяне з задуменнасці. Халера. Што я зноў сам сабой размаўляў? Так. Лайгай. Окей. Горад бачны. На годзіку першы адправляецца 1000. Дзякуй вялікі.
because the whole town's probably drunk, but Maybe that's the only way it can bear itself. doesn't it remind you of someone? Shut up, Marty. Got you there, old bird. Ну, зараз у нас нуарні розмови не самим собою будуть, а нам буде Марті ще підказувати. Так. There Вулій. used to be such life around here before it became an insect ghetto. Тут було так оживленно ранее, до того моменту, як він не став гетто для насекомих. That was a very long time Це було вельми давно, Марті. I was a little chick. Я був невеличким цыпленком, тушанятом, а у хот-дога були лепшие блины во всем городе. Well, since Zip became the owner, the Ну, з того моменту, як cooking Зіп став уладальником, it's all gone downhill. став уладальником, поваром і офіціанткою, я думаю, що все пішло вниз. True. Так, But at правда. least the coffee's good. Ну, як мінімум, кофе добре. That's right. I'm Та no правда. idea what that mongrel's doing with it, and I Я не don't ведаю, know, што but its гэты aroma is unbeatable. гэты дварняга робіць з ім, а я не хачу ведаць, што, але аромат просто непераможны. Ну, па тыпу, найлепшы аромат, які пераўзысці складана. Так, старая машина. This wreck belonged to Zip? Ці можа гэтая разваліна належыць Зіпу? Well, it's a wreck just like him, so I guess it Ну, could. яна ж такая разваліна, як і ён сам, так таму мяркую, што можа. Добра. Давайте флайгая гэтага Look паглядзім. at the poor bastard. He's looking okay, Marty. but Ён з ім усё выглядае, ён выглядае ў парадку, Марця. Узгадай, што мы бачылі, калі мы працавалі ў Вулье. Wild ones. Don't even remind me. О, дзікія. Trying to forget that Wild shit ones. every day. Wild Ones, я так разумею, гэта як быццам бы як богі мясцовыя нейкія. Я спачатку падумаў, што гэта бухло нейкае, але падаецца, што не. Нават не нагадвае мне, я кожны дзень спрабую забыць гэтае дзярмо. It's been even worse since. Такому I моменту guess стало you яшчэ heard горш. about the riots. Я теж чув про паўстанне. Who hasn't? Хто не You know, чув? people are afraid that the Great Fire will happen again, and those hive Ты ведаеш, людзі баяцца, што вялікае вогнішча зноў здарыцца і гэтыя дамы вельмі лёгка I запаліць. don't speak of the devil, Marty. But to be honest, I have no idea how this insect matter can Не be кажы пра solved. д'ябла, Марці. Але шчыра кажучы, я паняцця не маю, як можна развязаць гэтую справу з насякомымі. We just Я open the ведаю. ghettos and let the insects live among us like they did for centuries. Я ведаю, мы проста адкрываем гэтыя геты і дазваляем насякомым жыць сярод нас, як мы жылі на працягу Your стагоддзяў. heart is pure gold, buddy. But you know it's not that easy. Твоё сэрца з чыстага золата, дружа, але ты ведаеш, што гэта не так проста. Клоўвіль ужо не такі, якім ён быў раней. Давайте паразмаўляем з ім. О, я магу нешта падабраць. Угу. Добра. Hey, pal. Вітаю, сябра. Can you hear me? Ты чуеш мяне? Окей, паразмаўлялі. Папярэджанне. Мы не абслугоўваем насекомых. Угу. Are you sure that thing's a dog? I always wondered. The name Hop Dog is quite a giveaway. Don't you think so, Mr. Detective? Ці гэта сапраўды сабака, ну, на шыльдзе там зверху. Ці гэта сапраўды сабака, кажа наш калега. Ну, назва Хоп-Дог даволі выдае. Вы вам так не здаецца, містер дэтэктыў? Sometimes the most natural connections lead us astray. Часам самыя натуральныя сувязі зводзяць нас са шляху. Хто гэта казаў? Natural-born genius. Сапраўдны геній. Yeah, right. Ага, сапраўды. Добренько. Давайте увайдем. Ugh, the place is deserted. Poor Zip. Это место уже зовсім бязлюднае. Бедны Зіп. You're right. Ты маеш рацыю. Yeah, the guy's middle name is Bad Luck. Так, яго імя па бацьку няўдача. That's for sure. Сапраўды. А ось і Зіп.
Ведаеце, я думаю, што на гэтым я шчыра зноў жа шкада, але на гэтым буду скончыць, бо галаўны боль нешта не праходзіць і мне падаецца нават трошки ўзмацняецца. Не буду сябе прымушаць далей гуляць, калі галава пакрыху баліць усё больш. Можа быць, пакранаем яшчэ гэту гульню пазней, яна неблагая, вось. Але зноў жа, я пакінуў бы на ваше меркаванне. Мы звычайна робім меркаванне па гульнях, так? Нягледзячы на тое, што 3 гадзіны мы не нагулялі, але гэта, збольшага гэта проста візуальная навела. То бок мы не маем тое, каб шмат варыянтаў, мы проста назіраем за сюжэтам, мы не тое, каб уплываем на яго. Я не думаю, што тут шмат канцовак будзе. Па выглядзе таксама я не думаю, што яна вельмі доўгая. Я думаю, яна будзе гадзін на 6, на 8 максімум. Вось, таму, у прынцыпе, гэта, няблага так. Вось. З улікам таго, што яны літаральна да візуальнага стыля штурхоўваліся, я думаю, варта проста паглядзець на такі альтэрнатыўны нуарны дэтэктыў. Вось такое. Але гэта па жаданню, як бы, каму падабаецца, каму не. Вось. Добранька. Я насамрэч так, я буду ўжо згортавацца. Заўтра я не ўпэўнены, што я буду гуляць. Няма ніякай упэўненасці. Вось. Стрым будзе і думаю, як звычайна, але ж, паглядзім. Давайте хутенька пробежимся яшчэ, што ў нас. Выйшла новая версія перакладу дыска Elysium, яна ўжо на Nexus Mods, і ў яе ёсць крыху паляпшэнняў тэкста, але ў асноўным гэтае аднаўленне было звязана са шрифтамі. Вось, я думаў, што гэта будзе ўвогуле апошняя ітэрацыя са шрифтамі, як апынулася, хутчэй за ўсё прыйдзецца пагуляцца з дыслексічным шрифтом, каб палепшыць яго, таму што ён зараз працуе, але выглядае не вельмі. Плюс яшчэ прапушчана 1 літара ў турэцкай мове, якая халера, там просто не вельмі відавочная. У астатнім ёсць невялічкія праўкі ў тэксце, яны ўжо там ёсць. Іх будзе больш. Калі атрымаецца дастаць усе дыялогі, дрэвы дыялогаў з гульні, то гэтых выпраўленняў, я думаю, можна будзе чакаць цэлую панчку і даволі актыўна, таму што гэта спрасціць працу над тэкстам. Вось. У панядзелак стрымы перанясуцца, я зараз буду глядзець, хто у нас чым займаецца. У панядзелак стрымы перанясуцца на раніцу. Пакуль я арыентуюся на 10 па Польшчы, думаю, што як мінімум панядзелак яно будзе ў гэтым часе, я далей буду глядзець, як мне зручна, незручна, таму што гэты бягучы час, ён быў ужо, скажем так, на працягу 1,5-2 гадоў ўжо, 1,5 гады ўжо прыкладна стрымлю, трошкі больш за год, амаль 1,5. Вось, яно ўжо час гэты быў вельмі звычны і зручны. Вось, з новым раскладам прыйдзецца адаптавацца, яшчэ паглядзім, як гэта будзе праходзіць. У нас зараз The Lady Skek гуляе у псіханаўтаў, Пінгвін у Доце 2. Дарэчы, так, Пінгвін да нас завітваў, ён гуляе ў Доту 2. Гэта беларус у Канадзе. Ён, на жаль, адзінае, што стрыміць па-расейску, вось, па-беларуску пакуль не вельмі атрымліваецца. Таму, калі вам цікава, можете завітаць да яго. Ватафанка гуляе ў Сквад і Лепус у Kingdom Come Deliverance. Я зараз хістаюся, мы не так даўно да Ліскека хадзілі, да Ватафанкі вельмі даўно не завітвалі, таму што ён у асноўным у Сквад гуляе, а ў яго гэта не зусім гісторыя, як бы не зусім наш варыянт. Вось. Давайте, можа, ўсё ж такі сёння да Лепуса. Вось, таму што ў яго новы Kingdom Come Deliverance другі, і гэта нешта новенькае. Вось, на гэтым я з вами развітаюся. Жадаю вам, зараз пачну рэйд уже, а то я спяшаюся. Дзе наш Лепус? Ёсць, адправіў. Ён нешта куе, літаральна як Skyrim зараз выглядае. Добранька. Я жадаю вам добрага вечара. Пабачымся з вами заўтра і да пабачэння.